Беларусы працягваюць забіраць свае ўклады з банкаў. Сёлета валютныя дэпазіты скараціліся на амаль 500 мільёнаў долараў. А што ў палітыцы? Распавядзем ужо зараз па-беларуску і без цэнзуры. З вами Ольга Старасціна. Запрашаю на аб'ектыў. Высокія чыны апраўдваліся за палякаў, рэпрэсіі, пропуск нелегальных мігрантаў і самалёт. На дапамогу выклікалі Романа Протасевича. Я не говорю о том, что я абсолютно полностью перехожу на сторону государства. Я рассказываю причину того, почему в том числе я сотрудничаю со следствием. Тому, что вы говорите, я не верю, потому что, я предполагаю, что сами могли сделать. И просто держитесь и переживите. Автомат купим, он будет, у нас море, а боеприпасы, расходные материалы, его надо иметь. Беларусы больш не мирные люди. Война может вспыхнуть в любой момент, любой точке. Да якой войны и с кем рыхтуецца Лукашенко? Не забудем, не простим! Понедзелак – дзень пратэсту. Пенсіянеры зноў выйшлі на вуліцы. Свет не верыць словам ні Лукашэнкі, ні Макея, ні прапагандысцкім фільмам. Ці паверыць сілавікам-міністрам, якія зладзілі брыфінг, дзе апраўдваліся за захоплены самалёт, пропуск нелегальных мігрантаў і справу палякаў. Каб не апраўдвацца за затрыманне Протасевича, яму самому далі слова. Што вымушаны быў казаць абвінавачаны паводле 3 крымінальных артыкулаў, якога прывезлі з СІЗА КДБ. Распавядзе Ірына Карніенка. Паводле афіцыйнай версіі, спіс удзельнікаў брыфінгу змяніўся ў апошні момант. Маўляў, з'яўленне Романа Протасевича спантаннае і прадыктаванае выключна ягоным асабістым жаданнем паразмаўляць з прадстаўнікамі СМІ. Как вы уже сами можете убедиться, я чувствую себя прекрасно, со мной все в порядке, у меня нет ни на что жалоб, никто меня не бил, пальцем не трогал, более того скажу. Я просто хочу обратиться с просьбой не распространять дальнейшие слухи. Романа Протасевича вінавацяць паводле 3 артыкулаў крымінальнага кодексу. Арганізацыя і падрыхтоўка дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак, альбо актыўны ўдзел у іх, масавыя беспарадкі і распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай або іншай сацыяльнай варожасці. Вы же понимаете, где он находится, откуда его привезли и куда его обратно привезут. Вот. И, наверное, это об этом все мои слова о многом говорят. Вот. Почему была проведена, с какой целью была проведена эта пресс-конференция. Вы же понимаете, куда его обратно привезут. И как надо к его словам относиться. На брыфінг у нацыянальны прэс-цэнтр былі запрошаныя і атрымалі акрэдытацыю журналісты незалежных выданняў, у тым ліку замежных. Здымачная група BBC пакінула брыфінг, як толькі стала вядома, што на ім будзе прысутнічаць Роман Протасевич. У сваім твітары журналіст Джоуна Фішер зазначыў, Протасевич там відавочна пад прымусам. Сам жа Роман не толькі адказваў на пытанні, але і спрабаваў іх задаваць. Вы не верите в то, что я говорю искренне? Если не верите, так и скажите. Як ставяцца да чарговага заяўлення затрыманага Романа Протасевича ў СМІ звычайныя беларусы? Мы запыталіся на вуліцах Менску. Очень много таких вторичных факторов, которые указывают, что человек находится под влиянием каких-то психотропов, каких-то химических веществ. В эту утку я не верю, что это он добровольно сотрудничает со следствием. Нема віри, тому що зрозуміло, у яких умовах брифинг это отбывается. Как любой нормальный, адекватный человек в нашей стране понимает, что он сказал это под давлением, особенно учитывая то, что его девушка там, можно сказать, в заложниках. Я абсолютно его ни в чем не виню. Очень сочувствую ему и его родителям. Журналістка інфармацыйнай кампаніі «Белапан» Тацяна Каравянкова просто на брыфінгу прызналася, што не верыць у шчырасць Романа і выказала яму свае спачуванні. Асноўная мэта сённяшняга мерапрыемства, якое арганізоўвала Міністэрства замежных справаў Беларусі, прыцягнуць увагу як мага большай колькасці атрымальнікаў інфармацыі, як мага больш шырокай аўдыторыі да тых пасылаў,
да тых момантаў, на якія яны б хацелі звярнуць увагу. Пасыл у высокапастаўленых чыноўнікаў наступны. Ніякага перахопу самалёта і акту паветранага пірацтва не было. Агучаныя аргументы супраць Беларусі – гэта фейкі. А беларускі бок сам мае шэраг пытанняў да камандзіра самалёта Ryanair. І не толькі. Маўляў, санкцыі супраць беларускіх кампаніяў прынялі да расследавання, а ў камісію не запрасілі беларусаў. Не дожидаясь даже предварительных итогов расследования ИКАО, вся Европа, которая ратует за верховенство права, впала в беззаконие, в полное попрание норм международного воздушного права. Палітолог Вольга Харламова мяркуе, што так падрабязна і адкрыта данесці да публікі сваё бачанне сітуацыі беларускаму боку дапамаглі анансаваныя чарговыя санкцыі, а таксама саміт НАТО. Да, гэта апраўданне, бо яны сабралі ўсе абвінавачванні, яны сабралі усе недарэчнасці, свае недарэчнасці і спрабуюць іх нівеляваць. Беларускі МЗС паспрабаваў выбіць пэўную інфармацыйную павестку у еўрапейскіх краінаў. Напрыканцы брыфінгу Роман Пратасевіч адзначыў, што спадзяецца на яшчэ адно з'яўленне перад прадстаўнікамі медыяў. Ірына Карніенка, Белсат. Вываз з нашай краіны прадстаўніц Саюзу палякаў следчы камітэт назваў жэстам добрай волі беларускага боку. Кіраўнік ведамства сцвердзіў, што змяненне меры стрымання для Ганны Паньшавай, Ірэны Бернацкай і Марыі Цішкоўскай да іхны выезд у Польшчу добраахвотны, а не прымусовы, як сцвярджалі жанчыны. Инициатором указанного решения является официальная Варшава. При этом польский МИД не имеет к этому абсолютно никакого отношения. Вопрос решался по линии специальных служб. Все фигуранты выехали в Польшу добровольно и без каких-либо условий. Вместе с тем они на настоящее время остаются обвиняемыми по уголовному делу, которое имеет определенную судебную перспективу. На брыфінгу паказалі відэа сустрэчаў консула Польшчы ў Беларусі Анджэя Рачкоўскага з затрыманымі жанчынамі, дзе ён гаворыць, што ёсць магчымасць выехаць у бяспечнае месца. Пры гэтым запіс паказалі без дазволу консула, а падчас сустрэчаў са зняволенымі яго не паінфармавалі, што здымаюць. Камера была схаваная. Дмітрый Гара яшчэ раз агучыў версію, што за жанчын нібыта заступіўся экс-прэзідэнт Казахстану Нурсултан Назарбаев. Прадстаўнікі памежнага камітэту на брыфінгу таксама зняпраўджвалі інфармацыю пра плынь нелегальных мігрантаў з тэрыторыі Беларусі ў Літву. Называлі гэта фэйкам. Тым часам літоўскія памежнікі за мінулыя выходныя затрымалі 58 нелегальных мігрантаў, якія прыбылі з беларускага боку. Агулам сёлета паводле службы аховы дзяржаўнай мяжы прымус Літвы з нашай краіны спрабавалі нелегальна перасячы мяжу амаль 390 мігрантаў. Лукашенко не гарантуе, што беларусы не будуць ваяваць. Больш за тое, ён актыўна рыхтуецца да вайны і запрапанаваў рыхтавацца насельніцтву. Ужо цяпер авалодваць навыкамі абыходжання са стралковай зброі, каб не давялося вучыцца на полі бою. Такія заявы зрабіў Лукашенко падчас наведвання аб'ектаў вайскова-прамысловага комплексу. А тым часам сітуацыя ў нашай краіне, у тым ліку паветранае пірацтва, сталася адной з тэмаў сённяшняга саміту НАТО. Падрабязней Ярослаў Сцешак. Паўночна-атлантычны альянс будзе ўзмацняць калектыўную абарону і нарошчваць сілы. Такі галоўны вынік саміту ў штаб-кватэры НАТО ў Брусэлі. Кіраўнікі дзяржаваў альянсу, сярод іх упершыню прэзідэнт Джо Байден, сабраліся, каб выпрацаваць агульную пазіцыю адносна Кітаю, абмеркаваць супольны адказ на расійскія хакерскія атакі і дапамогу саюзнікам. Мы таксама абмяркуем пагрозы, падобныя на тую, што мы бачылі ў Беларусі, дзе правы чалавека папросту растаптаныя. Мы бачым дадатковыя пагрозы з усходу, звязаныя з агрэсіўнымі паводзінамі Расіі і ў гэты момант Беларусі. Вось чаму мы абмяркоўваем узмацненне калектыўнай абароны і захадаў стрымання. Палітычны і гуманітарны крызіс у Беларусі найбольш хвалюе нашых суседзяў.
Беларусь таксама становіцца праблемаю, бо мы бачым, што там адбываецца. Нелегітымны рэжым становіцца адчайным і гатовым нават пагражаць жыццям грамадзянаў, захопліваючы самалёт. Так што вельмі важна, што мы бачым спробы Расіі паглынуць Беларусь, зрабіць яе платформаю для далейшых дзеянняў Расіі, бо Беларусь траціць апошнія элементы незалежнасці. Пагроза незалежнасці Беларусі цалкам рэальная, мяркуе палітолог Павел Усаў. Ва ўмовах ізаляцыі знешнепалітычнай, ва ўмовах палітычнага крызісу Расія мае ўсе магчымасці і механізмы дзеля таго, каб цалкам падарваць незалежнасць і інстытуцыянальны суверэнітэт Беларусі, стварыць з яе інтэгральную частку саюзнай дзяржавы, дзе ўсе ўнутраная і знешняя палітыка будзе падпарадкавана расійскім інтарэсам. Тым часам у Беларусі Александр Лукашенко загадаў лакалізаваць вытворчасць ракет, наладзіць выпуск беларускіх аўтаматаў і пісталетаў ды боепрыпасаў для іх, пашырыць сярод насельніцтва першасную баявую падрыхтоўку, каб страляць умелі не толькі прызваныя ў войска. Бо міру і стабільнасці ў Беларусі пагражаюць замежныя сілы. Раней Лукашенко не раз сказаў, што ля межаў лязгаюць гусеніцамі натаўскія танкі. Почему я уцепился за боеприпасы и стрелковое оружие? Ну, ты военный человек, понимаешь. Ну, кто гарантирует, что мы не будем воевать? Ни ты, ни я, никто не может гарантировать. Мир одурел вообще. Война может вспыхнуть в любой момент, в любой точке, не дай бог у нас. Рыторыка асаджанай крэпасці, пастаянная мілітарызацыя і надзвычайшчына карысная для дыктатуры Лукашэнкі, бо мабілізуе ягоных прыхільнікаў і апраўдвае рэпрэсіі супраць дэмакратычных сілаў, падкрэслівае палітолог Павел Усаў. Бо ў Беларусі і так фактычна ваеннае становішча з моманту прэзідэнцкіх выбараў. Ярослаў Сцешык, Белсат. Судовыя працэсы ўсё часцей робяцца закрытымі. Скаргі падсудных не задавальняюцца. Пра тэндэнцыі беларускай праваахоўнай сістэмы, новае абвінавачанне Соф'і Сапезе ды іншыя палітычныя справы Дыяна Радкевіч. Скаргу на затрыманне Соф'і Сапегі адхілілі. Да таго ж адвакат даведаўся, што на дзяўчыну завялі яшчэ адну крымінальную справу за нібыта распальванне варожасці. Іншая справа за удзел у массовых беспорядках. Она говорила о том, что периодически, у нее возникают чувства страха. На сегодняшний день, собственно говоря, место содержания в СИЗО КГБ. Софью Сапегу затрымалі 23 траўня разам з Романом Протасевичем при захопе самолета Ryanair. Если бомба в самолете, почему нас выпускают полчаса? Адхілілі і скаргу на намесніка кіраўніка аддзелу міліцыі Першамайскага району Віцебску Івана Доўгага. Ён пратрымаў у аддзяленні 8 гадзінаў без ежы ды лекаў 6 жанчын. Пасля ўсіх, акрамя Тацяны Севярынец, накіраваў ізалятар на ноч да суда. Іх затрымалі 13 студзеня за несанкцыянаваную акцыю, хоць кабеты займаліся скандынаўскаю хадою. Тады суд не прызнаў віны жанчын. Калі ёсць магчымасць, гэта мы удакладнім ужо у юрыста. Мы будзем падаваць па новай, але ўжо ў другі суд. Не грамадзянскі, а гэта будзе ўжо суд. Тады крымінальнае за правышэнне паўнамоцтва гаспадаром Доўгім Іванам. Тым часам гарадзенскі музыка і актывіст Ігар Банцер рыхтуецца адбываць 1,5 года гэтак званай хіміі. Мужчыну накіравалі ў Віцебскую папраўчую установу адкрытага тыпу. Туды Ігар Банцер мусіць прыехаць да чацвярга. У сакавіку актывіста прызналі вінаватым у хуліганстве за танец без штаноў перад міліцэйскую машынай. Чаму меня накіравалі ў Віцебск далей ад дома? Тому што, напэўна, накіравалі як мага далей ад дома. Это пытанне і адказ. І я не мушу хіба што казаць, што эта практыка зараз агульная з усімі палітычнымі. Яшчэ адзін метад пакарання – накіраванне ў псіхіятрычную лячэбніцу. Гэтак суд Маскоўскага раёну Менску пастанавіў ужыць прымусовае лячэнне ў дачыненні 30-гадовага барысаўца, які 3 сакавіка разбіў шыбу ў доме ўраду. Судовая экспертыза паказала, што мужчына нібыта пакутае на псіхалагічны разлад. Раней у міліцыі паведамлялі, што ўлетку ён хадзіў з рупарам і заклікаў не быць абыякавымі да лёсу сваёй краіны. Сярод новых тэндэнцый у беларускага правасуддзя нават не распачынаць следства. Гэтак не будуць разгледжаныя шматлікія патрабаванні грамадзянаў аб расследаванні суіцыду 18-гадовага пратэстоўца Дмітрыя Стахоўскага. Менская пракуратура заявіла, што падаваць заявы на распачынанне крымінальнай справы могуць тыя асобы, якіх закранае рашэнне органаў. Хлопец-сірата, што ускладняе ўзбуджэнне справы.
Затое практыкуюць беларускія суды закрытыя працэсы ў палітычных справах. Чарговым з іх можа стаць паседжанне над фігурантамі справы Сергея Ціханаўскага. Гэта Мікалай Статкевіч, Ігор Лосік, Сергей Ціханаўскі, Артём Сакаў, Дмітрый Папоў, Владимир Цыганович. Што іх могуць судзіць проста ўсе загомля, напярэдадні паведамілі крыніцы выдання «Наша Ніва». Што праўда, сваякі палітычных вязняў афіцыйнага пацверджання гэтай інфармацыі пакуль не маюць. Дыяна Радкевіч, Белсат. Толькі для беларусаў. Пачало дзеяць распараджэнне міністра замежных справаў Польшчы, згодна з якім грамадзяне Беларусі стане ім прасцей атрымаць візу. Сёння апрацоўваць заявы на атрыманне візаў будуць таксама работнікі адмысловага аддзелу Міністэрства замежных справаў суседняй краіны, а гэта дазволіць паскорыць працэдуру. Раней візавымі пытаннямі займаліся консулы. Цяпер звярнуцца можна таксама ў адмысловы аддзел Міністэрства замежных справаў Польшчы. Скарыстацца такім правам змогуць толькі тых, хто на момант падачы перабывае на тэрыторыі Беларусі. Наша краіна пакуль што адзіная, каму Польшча спрасціла атрыманне візаў такім чынам. Раней намеснік міністра замежных справаў Польшчы Марцін Пшытач адзначыў, што Польшча і Літва выдалі прыблізна 80% усіх візаў беларусам. У парках усё часцей можна пабачыць птушанятаў, якія вучацца лётаць. І не заўсёды ўдала. Калі такое здараецца, то як уратаваць птушаня правільна, даведалася Марыля Дакуцька. Пад буслянкай адной з вясковых школаў вучні і настаўнікі знайшлі птушаня. Яго як найбольш слабога імаверна выкінулі з гнязда бацькі буслы, бо не маглі выкарміць усяго прыплоду. Пра гэта паведамілі Алене, настаўніцы біялогіі. Кабета на той момант была ў ад'ездзе, ды не спадзявалася, што буслянята дажыве да ейнага вяртання. Подхожу, а в коробке живой птиц. Он кволый, то есть он реально видно, что слабенький, и мне больно видеть таких птиц. Алена прыняла няпросты этычны выбар, узяўшы адказнасць за птушаня. Каб все правільна зрабіць, дзяўчына звярнулася па кансультацыю ў цэнтр дапамогі дзікім жывёлам «Сірын» і да аматараў назіраць за птушкамі. Мне пришлось запереть от кошки птицу, мне пришлось достать курочку из морозильника, я смогла покормить, то есть он заинтересовался этой едой. И действительно, вот каждые 1,5 часа наливала снова горячую воду в бутылку, подкладывала ему, он прижимался к ней, после каждого кормления засыпал. Пазней падкваліфікаваны нагляд бусляня забраў «Сірын», але, вядома, усіх птушанятаў установа прыняць не можа. Каб узяць гадаванца на сябе, варта добра ўзважыць все акалічнасці, адзначае рэгіянальная прыродаахоўчая каардынатарка грамадскай арганізацыі ахова птушак бацькаўшчыны Наста Кузьмянкова. Тут такой момент, что вот ты забрал, и ты к этому аистенку будешь привязан не неделю и не 2. Это будет прям питомец на какое-то время. Его надо будет кормить, увязать со своим рабочим графиком и вообще со своей жизнью. Цяпер у парках і скверах можна сустрэць шмат злёткаў, птушак-падлеткаў, якія вучацца лётаць. Гэтак падчас адной з роварных прагулак Марыя раптам пабачыла пад коламі свайго веласіпеда незвычайны, як спачатку падалося, каменчык, які аказаўся птушанём. Остановилась, посмотреть, думала, может, умерший птенец, может, хотя бы убрать с дороги, но как-то не очень. Подхожу, такой открывает клювик, еще живой. Думаю, ну все. Бедняга промок. Еще я подумала, что он совсем маленький, потом оказалось, что это слеток. И потому что надо его спасать. Удома птушаня накармілі матылём і абагрэлі. Як толькі ён ачуняў і зрабіўся актыўным, Марія занесла яго на тое ж месца, адкуль забрала. Злётка знайшлі дарослыя птушкі і ўзялі яго пад сваю апеку. Умешиваться у лёс птушек, однако, варто не завжди, каже Наста Кузьмянкова. Часто люди такие называют причины, что я начал спасать, потому что, понимаете, там кот, он же его съест. Ну, в таком случае надо действовать по ситуации. Если там рядом какой-то кустик, берем, несем его в кустик. Или какое-то деревце небольшое. Или отгоняем кота. То есть, ну, как-то по ситуации выбираем, что все люди взрослые, да, что более адекватно сделать. И все. И, как правило, через неделю-полторы этот слеток уже превращается в взрослую птицу, может улетать, прятаться там от хищников, спасать себя уже самостоятельно. Калі ўсё ж на эмоцыях вы забралі злётка дадому, варта найхутчэй вярнуць яго да бацькоў. У хатніх умовах і без досведу даглядаць птушаняты гінуць. У жаданні дапамагчы дзікім жывёлам і птушкам найлепей падтрымаць прыродаахоўчыя арганізацыі. Марыля Дакуцька, Белсат. Цяпер мы ведаем, хто самыя бясстрашныя людзі ў Беларусі. Пенсіянеры. Людзі сталага веку прайшлі сталічнымі вуліцамі з нацыянальнымі сцягамі. Пенсіянеры патрабавалі вызваліць палітычных вязняў.
Аўтамабілісты падтрымлівалі удзельнікаў акцыі сігналамі. Яшчэ больш інфармацыі пра сённяшнія падзеі чытайце ў нашым тэлеграм-канале, сацыяльных сетках. Глядзіце на ютуб-канале Белсат Ньюс, а па тэлевізары праз спадарожнік і мабільны дадатак Смарт ТВ. Дзякуем, што вы з Белсатам. Бывайце шчаслівыя.